385 таленавітых музыкантаў і вакалістаў з 18 краін свету сталі намінантамі міжнароднай музычнай прэміі Еўразійскага эканамічнага саюза. Так выглядае гісторыя конкурсу, які 5 гадоў таму заснавала Беларуская асацыяцыя аховы інтэлектуальнай уласнасці «Белбрэнд». Мэта выяўлення і далейшая падтрымка маладых і таленавітых выканаўцаў у класічнай музыцы. Третий год мы проводим в Пинске Евразийский международный фестиваль культур. Он состоит из нескольких мероприятий. Эти все мероприятия объединяют наше уважение к общей истории, к общему настоящему, планы на будущее. И мы считаем, что это вот самый, может быть, эффективный путь заявить о белорусском искусстве, о белорусской культуре и таким образом привлекать внимание к вообще всему тому, что есть в нашей стране, в том числе и к тем брендам, которыми тоже славится наша страна. Беларуская саксафаністка Дар'я Бабко марыць аб вялікіх канцэртных пляцоўках. Гэта малады, але ўжо сталы музыкант у конкурсах, у тым ліку міжнародных, удзельнічае з дзяцінства. Лаўрэатам міжнароднай музыкальнай прэміі Еўразійскага эканамічнага саюза яна стала яшчэ летась. Для меня большая честь участвовать в концерте с такими прекрасными музыкантами, вокалистами, конечно же, с маэстро Бортновским Вячеславом Вячеславовичем. Акрамя беларускіх выканаўцаў і музыкантаў у конкурсе традыцыйна прымаюць удзел прадстаўнікі іншых краін. Сярод іх ураджэнец Казахстана Саят Исин, выпускнік Кіргізскай нацыянальнай кансерваторыі і лаўрэат прэміі Еўразійскага эканамічнага саюза розніцы паміж канцэртнымі пляцоўкамі не робіць. Не бывает больших или маленьких сцен, бывают большие или маленькие артисты. Неважно, на каком языке мы говорим в повседневной жизни, но выходя на сцену, даря публике те незабываемые минуты, будь то на итальянском, французском или немецком языке, нас все понимают. Італьянская оперная класіка з усходнім каларытам. Так выконваць жаночыя партыі можа толькі італьянская азербайджанка. У Беларусі яна не ўпершыню. Прызнаецца, што працаваць з нашымі музыкантамі лягчэй, чым з італьянскімі. Здесь я работаю с оркестром, я пою и вижу, как они в кратчайшие сроки на самом высоком профессиональном уровне укладываются сделать что-то такое, что не под силам, знаете, многим. Потому что, работая в Италии, я вижу, как они очень долго копошатся, собираются. В общем-то, процесс работы так быстро не строится. 2 гадзіны музыкі, 2 гадзіны задавальнення. Канцэрт, які прайшоў на галоўнай гарадской сцэне, стаў сапраўдным падарункам для пінчан і гасцей горада ў 922 дзень яго нараджэння. Тацяна Будгусыім, Дзіяна Мішчук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».